Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра часопіс «Гоман». Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Гістарычны кантэкст з'яўлення «Гоману». Часопіс «Гоман» з'явіўся ў 1884 годзе. У гэтым годзе у Петербургу студэнты-беларусы яны выдалі такую, скажем так, адозву у форме часопіса. Адозву да беларускай інтэлігенцыі, да беларускай моладзі, да беларускага народу. Яны казалі пра тое, што беларусы маюць гэткае ж права на самастойнае існаванне, як і ўсе іншыя народы, якія насяляюць расійскую імперію. На той момант ужо адгрымела паўстанне 1863-64 гадоў. Пачалося даследаванне беларускага краю расійскімі навукоўцамі, польскімі навукоўцамі. Ішла расійска-польская барацьба. Кім жа з'яўляюцца беларусы? Бліжэй яны да палякаў ці да расейцаў? І пачаліся этнаграфічныя даследаванні. Пачалося стварэнне беларускай этнаграфіі. Быў створаны беларускі слоўнік. Усё гэта інтэлектуальнае 19 стагоддзе, яно прыйшло ў рух. І менавіта маладыя людзі, беларускія народнікі, якія вучыліся у Петербургу, яны задумаліся, а чаму ж, калі мы маем такую велічную гісторыю, калі мы маем сваю ўласную мову, мы да гэтага часу не агучылі ідэю аўтаноміі Беларусі, аўтаномію, якую мелі, напрыклад, фіны ці палякі. І вось гэтай мэтай быў і створаны часопіс «Гоман». Андрусь, удакладніце, калі ласка, каму належыць ідэя выдання? Ідэя выдання належыць двум студэнтам. Адзін быў студэнтам фізіка-матэматычнага факультэта Петербургскага універсітэта, яго звалі Хаім Ратнер. Другі студэнтам гісторыка-філалагічнага універсітэту, яго звалі Александр Марченко. Ну, значыць, вось два гэтыя студэнты. Адзін паходзіў са Шклова, Ратнер, другі нарадзіўся ў Мсціслаўскім павеце, але большую частку свайго жыцця пражыў у Віцебску. Яны былі маладыя людзі. Аднаму было 23 гады, другому 24 гады. Вось яны сабраўшыся пры дапамозе іншых сваіх аднакурснікаў, такіх як Урбан Крупскі, Станіслаў Касцюшка-Буйніцкі, Марцэлі Эдмунд Стацкевіч, яны вырашылі стварыць і надрукаваць гэты часопіс. Таму належыць беларускім студэнтам. «Гоман». Чаму менавіта такая назва? Сапраўды важнае пытанне. Гоман, гамонка, розгалас. Гэты часопіс створаны ў форме гутаркі інтэлігенцыі са сваім народам. Таму гоман ад слова гаманіць. Беларускія народнікі і іх плыні. Трэба сказаць, што у той час сама з'ява народніцтва яно было вельмі пашырана ў расійскім грамадстве. Рэч у тым, што расійская інтэлігенцыя 19 стагоддзя у 70-е гады зрабіла такі важны крок, які называецца выхад у народ. Больш за 3000 маладых людзей, расійскіх студэнтаў, яны пайшлі ў вёскі, каб падняць народ на барацьбу з царызмам. З гэтага нічога не атрымалася, не магло атрымацца, і частка тых людзей, якія выходзілі ў народ, якія не апынуліся пад судом, яны прыйшлі да высновы, што трэба ўздымаць адукацыйны ўзровень народу, трэба займацца асветніцтвам. А іншая частка, яна прыйшла да высновы, што ўвогуле можна зрабіць рэвалюцыю і без народу. І таму рабілась такія змоўніцкія групы ці рэвалюцыйныя групы. І так утварыліся дзве плыні народнікаў. Ліберальная, якія называюць тых, хто займаўся асветніцтвам, і рэвалюцыйная. У беларускім народніцкім руху, які ў той час меў месца, які стварыўся, там былі беларусы, украінцы, расейцы, габрэі, розныя вось людзі былі. Яны таксама аб'ядналіся вакол гэтых двух ідэяў. І былі дзве плыні. І калі казаць пра публіцыстыку беларускіх народнікаў, то быў такі Даніла Баравік, гэта псеўданім, конечно, які належаў да ліберальнай плыні і быў, напрыклад, шчыры беларус, які належаў да рэвалюцыйнай плыні. Таму вось гэтыя дзве плыні былі і ў беларускім руху. Распавядзіце, калі ласка, пра змест і мову часопісу. На самом пачатку часопіс хацелі выдаваць на беларускай мове. Але пасля там было такое тлумачэнне шчырага беларуса у адным з пасланняў, які пасланняў да землякоў беларусаў, ён казаў, што, на жаль, у беларускай мове не распрацавана навуковая тэрміналогія. Таму першыя нумары яны будуць выдавацца па-расейску, але, ў прынцыпе, мы плануем выдаваць па-расейску, па-беларуску і па-польску. Чаму? Таму што тыя людзі, якія русіфікаваныя ці праваслаўная інтэлігенцыя,
інтэлігенцыя, яна будзе чытаць больш па-расейску. Там паланізаваная і каталіцкая інтэлігенцыя, яны будуць чытаць па-польску. А тыя людзі, якія ўсвядомілі сябе беларусамі, нягледзячы на тое, праваслаўныя ці католікі, яны будуць чытаць па-беларуску. Вось быў такі план. Паводле зместу, гэта адозва да беларускай інтэлігенцыі. Вывучаць свой народ, каб ён не быў асіміляваны. Чаму? Таму што яны пісалі, беларускія народнікі пісалі, што частка беларускай інтэлігенцыі яна ўлілася ў польскую культуру і стварае польскую літаратуру, польскае мастацтва. А частка ўлілася ў расійскую культуру і ўзмацоўвае расійскія культурныя сілы. А свой народ фактычна інтэлігенцыя абкрадае. І таму інтэлігенцыя мае доўг, абавязак перад сваім народам. Стварыць беларускую культуру, стварыць беларускі друк, стварыць беларускую літаратуру высокую. Яны вельмі высока ацэньвалі напрацоўкі навукоўцаў, даследчыкаў Шэйна, Мікуцкага, Бессонава, беларускіх літаратараў вельмі цанілі, асабліва Дуніна Марцінкевіча. І яны пісалі, што усвядоміўшы сваю асобнасць і унікальнасць, беларускі народ ён раней ці пазней прыйдзе да таго, каб змагацца за самастойную будучыню. І вельмі важны момант, яны адзначылі, што ў Беларусі адбываецца евангельскае прабуджэнне. Вось у другім нумары часопіса «Гоман» адзначаны, што пашырэнне штундызму сярод беларускага народу сведчыць пра высокі маральны і інтэлектуальны ўзровень. І вось гэта таксама момант, што праваслаўныя каталікі і тут з'яўляюцца евангельскія вернікі. І евангельская вера, евангельскі рух, ён народны рух. Таму яны, конечно, яго заўважылі і падтрымалі. Часопіс «Гоман» месца ў гісторыі. Упершыню была агучана ідэя, як тады пісалі, абласной самастойнасці, па сутнасці аўтаноміі Беларусі. Гэта была ідэя ўжо не этнаграфічная, гэта была ідэя грамадска-палітычная. Гэта значыць, што беларусы, якія жывуць у Беларусі, беларускі народ, ён мае свае уласныя палітычныя правы на беларускую дзяржаву. І вось гэта ідэя, нягледзячы на тое, што часопіс зусім быў малым накладам, там знойдзены пры арышце Ратнера 32 асобнікі, нягледзячы на гэта, сама ідэя беларускіх народнікаў паўплывала на беларускіх нацыянальных дзеячоў наступнай пары, на Шаніўскай. Пра яе пісаў Антон Луцкевіч, пра яе пісаў Адам Станкевіч. Яе даследаваў Сцяпан Александровіч, і ў 1983 годзе былі выдадзены цалкам вось гэтыя нумары часопісу «Гоман». І да гэтага часу яна з'яўляецца актуальнай. Таму месца ў гісторыі яе вельмі значнае. Народніцкі часопіс «Гоман» – сімвал беларускай свабоды. Нягледзячы на невялікі тыраж, некалькі дзесяткаў экземпляраў, пра яго ведалі як у Петербургу, так і Менску. «Гоман» не атрымаў шырокага гучання, аднак думкі аўтараў сведчылі пра з'яўленне новага пакалення беларускай інтэлігенцыі. Маладыя людзі пра сябе заявілі «Мы беларусы». Іх ідэі сталі своеасаблівым маніфестам. Яны наноў загучаць у пачатку 20-го стагоддзя. Далой чужыя рукі. Беларусь для беларусаў. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брест 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!